Вообще, теме вовлечения в оборот неиспользуемого имущества и зданий в нашей стране уделяется большое внимание. О том, как в Витебской области проводится эта работа, давайте узнаем прямо сейчас. Абсолютны рэкорд росту цаны. Напрыканцы 2025 года Камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама прадаў на электронных таргах будынак гаспадарчага корпуса Аршанскай цэнтральнай паліклінікі. Аб'ект зацікавіў адразу 8 пакупнікоў, а першапачатковая цана ў адну базавую велічыню ў працэсе таргоў вырасла ў 1310 разоў, што з'явілася абсалютным рэкордам года. У выніку за 55 тысяч рублёў нерухомасць, якая не выкарыстоўвалася, набыў жыхар Оршы. Акрамя таго, напрыканцы года новага ўласніка знайшоў галоўны вытворчы корпус былой фабрики «Ким» у Витебску. После банкротства швейного предприятия «Ким» в 2019 году эта площадка оставалась одной из самых проблемных в Витебском регионе, и за эти годы ее постепенно осваивали различные представители частного бизнеса. Главный корпус был самым крупным из объектов фабрики «Ким». Его площадь составляет 10 700 квадратных метров. Это был последний объект фабрики и предлагался комитетом к продаже со снижением оценочной стоимости на 80%. За 220 тысяч рублей его приобрел единственный участник аукциона – частное предприятие из Витебска, основной вид деятельности которого – это производство изделий из бетона, строительного гипса, а также цемента. Усяго летась Камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама прадаў праз аукцыёны 135 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваліся. Гэта дазволіла не толькі задзейнічаць маёмасць у развіцці рэгіёна, а і папоўніць бюджэт на 4 мільёны 100 тысяч рублёў.